Beleza, liga, cara! Rogue, vai ter! Olha o Rogue! А я не думав, як думали усе, што мяне можа і пранясе. Я не такі наіўны далёка, ведаю, што ў нас навокал. Пакуль не думаць пра гэта зручна, нібы хмара паўзе немінучасць. Паводле праграмы, канешне, тут і пачнецца трэш і акшн, і час запаволіцца, як дрыхва. Вось і падлога ляціць у твар, змяшалася ўсё ў жывы матэрі. Лаянка, удар, грукат у дзверы, яшчэ аху, твая першы шок. Што я раблю у гэтым шоу? Хто так за спінай дыхае цяжка? Рукі на мёртва сціскае сцяжка. Першая ж думка б'е як ток. Гэта не я, мяне ні за што. Наступная думка ёй наздагон. Вон, вось бы скінуць, дзе телефон. Яны ўздымаюць цябе да гары. У галаве усе сценары. І жыццё нібыта кіно, дзе зараз пачнуць зачытваць правы. Але крыку вушу і суцэльны гул. Цяпер ты сабака на ланцугу. Стаіш прыніжаны і абражаны. Думаеш, толькі б яны не заўважылі тое, што можа нашкодзіць больш. Дакладней іншым прынесці боль. Гэта ўсё як душ ледзяны. У ходзе праведзённых аператыўных мерапрыяцій установлены неоднократно умышленно. Яны ставяцца да гэтага як да працы, братцы. За нашы грошы на нас адрываюцца пацаны. Перакананыя, што мы дакладна не маем рацыі. То бок зашмат думаем, змагарыкі нацыкі. У кагось падчас затрымання ударылі бацьку пенсійнага веку, подла знянацку. У кагось перад тварам зброі клацалі ці скралі грошы прадстаўнікі мірнай нацыі. Але здзіўляе і не дае спакою, калі сустракаецца і нейкае не такое. Рэдка і не на паказ, канешне, хтосьці спрабуе зменшыць узровень агульны на трэшу. Лішні раз у прыбіральню адпусціць і паставіцца лаяльней, дапусцім. Маўляў, глядзі, мы з табой з адной Беларусі. Я не добры мусор, я і сам пад прымусам. На цукерку вы ж там даўно не елі. Калегі згодныя, многія звар'яцелі. Раней глядзелі, каб без сінякоў на целе, а цяпер глядзяць, як уціры на цэлі. І тут надта здзіўляцца не трэба, гэта не проста абставін збег. Старая мудрасць яго дзяўбе стаўся да іншых так, як хацеў бы, каб іншыя ставіліся да цябе. Бо на Божым судзе всім у сраку будзе. Бандиты.